Вітаю всіх. Зараз зачекаюся, поки там пойде звук. Ну, вітаю одразу там Дар'ю, Кірі і пана Ікса. Так, все добре. Гук є, все є. Все видатно. Так. Чатик знову чомусь ОБС не показується, ну і ладно. Я спробував його наладити, але не отрималося наладити. Так. Тиктоком так само, здається, розібрався. Там колішо, Дар'я, Кірі. Там можешь зайти на ТикТок, поглядеть. Здається, там все нормально повинно бути звуком так само. Я над гэтым так само попрацаваў. Так, з чаго пачаць? Пачнем, напэўна, зараз яшчэ крыху ось так зраблю, каб зручна было все бачыць. Так, Алексея Кузьміцкага яшчэ вітаю ў тыктоку. Параллельно, одразу кажу, ідзе трансляцыя на YouTube і на TikTok, я буду і адтуль, калі що зачитваць нейкія пытанні, ці там меркаванні, выказванні і гэтак далей. Ось, пачнем, з чаго пачнем? А пачнем з добрых навінаў. Ну, прынамсі, для мяне гэтыя навіны добрыя. А добрыя яны ў тым, што у сераду патэлефанавалі мне з дзяржаўнай міграцыйнай службы і папрасілі, Дар'я адпісала, што на тыктоку все норм. І папрасілі мяне прывесці ім фотаздымкі 3,5 на 4,5 матавыя. Я адразу зразумеў, да чаго гэта. Гэта азначае, што мне будуць выдаваць дакументы. Гэта азначае, што разгляд маёй справы закончыўся. Так, дайце. Шторку задёрну. Я ад сонца хаваюся. Ось так. О, не, все ж таки працуе чат. Працуе чат, все. Толькі літары дробныя, трэба яшчэ больш зрабіць. Так. Выдаваць будуць мне дакументы. Гэта значыць, што літаральна ўжо процягам 12 працоўных дзён, гэта атрымліваецца, што максімум гэта 24, я так палічыў, 24 серада, максімум 24 серада, калі я атрымаю дакументы рэзідэнта Украіны у статусе уцекача, по-украінску біжэнца. І буду ўжо афіцыйным гэтым прэзідэнтам Украіны, магу казаць клічко підар, і не баяцца, што штосьці мне за гэта будзе. Таму што, ну, па факце. Так, ось гэта з добрых навінаў. Рэну Логан, што датычна Рэну Логана, гэта дрэнныя навіны, бо сёння там трэба мне масла мяняць ужо, лію, і там тармазныя калодкі, і ўсё гэта стае ў такую нармальную такую суму, і там яшчэ щось стукаць пачало. Я спадзяюся, што гэта з-за калодак, што яны там дрэнна стаяць, бо яны там нейкія былі не вельмі якасныя, калі іх ставіў, бо яны там і пішаць пачалі і так далей. І атрымаецца, колькі сягоння 2500 я аддаў за алію, там фільтры, там ВДшкі, яшчэ щось там, ці шоткі, дворнікі, яны ж набыў, 2500 даў. І яшчэ на 2 заўтра там павінны мне затэлефанаваць і сказаць там, калі пад'ехаць, забраць астатнія там замоўленыя дэталі. Ось, і пачну разбірацца там з гэтым, таму фінансава ў гэтым пляне Логан шосці. Але раз на год такое, ну, так атрымліваецца роўна, здесь улетку я мяняю алію заўсёды. І здесь атрымліваецца 10 тысяч кіламетраў я за год налога не накатваю. Так, а чаму гэта Шурмей стаў
камандзірам ПКК. Я, да рэчы, таксама сёння здзівіўся, таму што вось дзядзьку апублікавала Свабода там нейкі артыкул Радыё Свабода Беларусь, і там чамусьці дзядзька, ён жа Шурмей, гэта вядомы беларускі грыбун, грыбец, не ведаю, як правільна. Карацей, на гэтых, на байдарках і каноэ. Гоншчык на байдарках і каноэ. Ось. Чамусьці яго назвалі камандзірам. Я таксама не ведаю, што там адбывалася. Там кіт вусы збрыў і все, пагаліў вусы і перастаў быць камандзірам. Не ведаю, там што там у іх адбываецца. Ось, але і не вельмі гэтая тэма і цікавіць, ёсць больш цікавыя тэмы, навіны і ўвогуле тут атрымліваецца, што я такі заняты чалавек, бо я літаральна кожны дзень чымсьці заняты, бо я праплаціў гэты спортзал і басейн на год, таму што менш папросту нельга. Тут абанемент толькі на год. І я магу атрымлівацца без абмежанняў хадзіць там хоць па 2-3 разы на дзень, галоўнае да 8 вечара выйсці з гэтага комплексу. І магу наведваць там трэнажорны зал і басейн. Ось, 3 разы на тыдзень я наведваю трэнажорны зал і 3-4 разы на тыдзень я наведваю басейн, бо мне трэба распрацоўваць плечо маё. Мне лекар сказаў, што мне патрэбна плаваць. Ну, прям хадзіць у басейн. Я там раблю усялякі. Трошкі плаваю, трошкі там раблю некаторыя там практыкаванні, каб распрацоўваць уласна плечо, бо заўважу, што пачаліся некаторыя такія непрыемныя рэчы, напрыклад, такія, што нават бачна. На карцінкі бачна, што ў мяне адно плечо вышэй за другое. З-за таго, што запаленне левае, бачыце, яно вышэй, яно больш такое квадратнае, а гэта такое крыху ўніз прыспушчанае. Гэта не тое, што я там крыва сиджу, ці камера крыва стаіць, гэта такая па шву бачна, што з таго боку ён не такі ўжо роўны. Я пачаў гэта заўважаць, і мышцы там вакол аднаго плеча і вакол другога плеча яны адрозніваюцца сваімі памерамі і, скажем так, сваім развіццём. Ось, мабыць, там, калі пачну займацца больш такі працяглы час, яно плюс-мінус выраўняецца і асанка выраўняецца, але трэба выправіць, каб плечы сталі аднолькава рухацца, таму што адное плечо ў мяне досыць нармальнае, що я магу рукі ўгору падняць нармальна, а другое я не до конца магу падняць рукі ўгору. Ось, і таму, напэўна, так і мышцы так нарастаюць. Нероўна, і знаете, що у меня одно плечо вышэй, другое ніжэй. Але мусіць гэта выправіцца. Ну, я, прынамсі, на гэта размяркоўваю, што оно все ж таки выправіцца. Так, ну і давайте уступчик такі мы правялі, давайте да тэмаў дня. Самыя цікавыя такія навіны в асноўным былі звязаныя з, як не сумна пра гэта казаць, з Орбанам і з ягонымі візітамі па розных інстанцыях. Ось, на пачатку вельмі нечакана Орбан з'явіўся ў Кіеве. Нечакана, таму што не было анансавана, што вось там прыедзе Орбан у Кіев. Але вось прыехаў Орбан у Кіев. Вось пасля гэтага візіту выклаў нейкае такое, выкарыстаю украінскае слово, таму што оно мне падабаецца, жалюгіднае відэа, на якім там падчас ягонага візіту прыйшлося на ягоным аўтамабілі мяняць кола, таму што яно прабілася. Ось, але в цэлым відэа такое сумнае атрымалася. Прычым візіт такі быў досыць фіктыўны, таму што нічога не падпісалі, ні пра што па сутнасці не дамовіліся, ніякіх там заяваў не было. Але потым пачалі ісці заявы пра тое, што
ніхто Орбана не ўпаўнаважваў ніякімі паўнамоцтвамі, ні на што не дамаўляцца ні з Украінай, ні потым з Пуціным, таму што праз 2 дні ці праз 3 там пасля візіту ў Кіеў Орбан патрапіў на прыём да Пуціна. Ось, дзе Пуцін там таксама штосьці там спрабаваў казаць, і не ведаю, пра што яны размаўлялі, але хутчэй за ўсё Орбан даносіў пазіцыю Зеленскага наконт будь-якіх магчымых ці немагчымых перамоваў. І ось пасля таго, як ось пачалі казаць ось пра гэта, ось, што там Орбан як такі пасярэднік прыбыў, ось бачыце, там ёсць у нас кантакт з Захадам, там і з тым жа еўразвязам мы кантактуем. У еўразвязе адразу адхрысціліся ад Орбана, сказалі, ніхто яго нічым не ўпаўнаважваў, ніякім там паслом міру не з'яўляецца і гэтак далей. І карацей, адхрысціліся, бо у самого Орбана ў гэтым жа самым еўразвязе стан такі досыць не вельмі. Улічваючы яшчэ тое, што прайграла ягоная партыя выбары, калі там не блытаю. Ось, таму што ў Венгрыі зараз не партыя Орбана з'яўляецца так правящай у парламенце, таму пад Орбанам там все вельмі моцна хістаецца, і ён спрабуе зарабіць гэтых самых балаў палітычных. Самае простое, што спрабуе, скажем так, засвеціцца, потому что іншае слово тут не падыходзіць, бо, скажем так, наладзіць дыпламатычныя адносіны, пасля Кіева летець у Маскву, наладжваць дыпламатычныя адносіны, гэта трошки не тое, пра што можна сказаць у плане наладжвання дыпламатычных адносінаў, але можна зразумець і Орбана дзесьці адчасткі, таму што ён ўсё ж такі яго лічыць, і я таксама яго лічу заангажаваным Расіяй палітыкам, і там, як бы ён не казаў, што ён у першую чаргу там пераследуе інтарэсы уласна Венгрыі і венграў, якія пражываюць, але інтарэсы Расіі матушкі, якая корміць яго грашыма, для яго таксама прыярытэтная задача. І ён, мабыць, наглядзеўся на Лукашэнку, да чаго, дарэчы, прэв'юшка вельмі красамоўна так нацякае на гэта. Наглядзеўся на Лукашэнку і вырашыў стаць такім пасярэднікам, такім ганцом міру, і стаць ось такім ось, як, скажем так, пасярэднікам паміж ось Украінай і Расіяй, каб ось дамовіцца, і, мабыць, там калі-небудзь пачнуцца гэтыя перамовіны, у якія я, уласна, не веру. І тады Орбан скажа, а ось гэта ўсё дзякуючы мне, таму што ось я такі ось піздаты, я з'ездзіў туды і сказаў там, і чікі-пікі, і все добра. І я класны. Але нічога не змяніла ні у палітычных балах Орбана, калі там нават не адкінула яго яшчэ назад. Таму што падчас той жа канферэнцыі ШОС, па-беларускаму пэўна будзе ШАС, там шанхайскае аб'яднанне супрацоўніцтва, калі я не памыляюся, у якое, дарэчы, узялі Беларусь, таму што, як так, брацья, і не ў гэтай штуке, узялі Беларусь, і на выступах на гэтай канферэнцыі, гэтай шасаўскай, Пуцін там увогуле нейкія супярэчлівыя рабіў заявы, бо сёння ў яго там адное неабходна дзеля таго, каб пачаліся перамовы, потым у яго там штосьці іншае ўжо неабходна дзеля таго, каб пачаліся перамовы, і прычым гэта другое супярэчыць першаму, і ўсё вельмі складана і незразумела, так што ж там неабходна Расіі, каб пачаліся перамовы. Ёсць у мяне канспіралагічныя тэорыі і думкі. Я паразмаўляў наконт гэтых думак з Цімурам Філоненка, дарэчы. Не падтрымаў ён мае ідэі, але я мяркую, што ўсё ж такі яны... А вось і Тымур з'явіўся на Ютубе.
Ось, але я мяркую, што гэтыя самыя думкі і тэорыі, якімі там яны канспіралагічнымі не былі, яны маюць месца быць. І не выключаю, што там які-небудзь план запасны, ці там не ведаю, які там па ліку запасны план гэта можа быць. Гэта можа здзейсняцца. Так, Орбан, зараз я з тиктока прочитаю, потім повернуся до Ютубу. Орбан як Лука проститут, Венгрія завсёды була на боку тих, хто прайграє. Я б сказав, що Венгрія була на боку тих, хто дає грошей. Ось, і, звичайно, гэта була, на початку була комуністична партія і Совєтський Зв'яз. Зараз гэта ўжо Расеюшка, якая там накидывае бабліца ў Расеюшкі немерана папросту. Ось, і таму яны закідаюць гэтымі грашыма ўсіх, каго толькі можна. Ось, нягледзячы на тое, што там палова насельніцтва ходзе сраць у дзірку ў глебе на падвор'е, ось, але грашыма Європу Расеюшка закидвае. Так, таке відчуття, що він хотів наїхати на Зеленського, але не тут-то був. Ну, я не думаю, що Орбан приїжджав, щоб там наїхати на Зеленського, бо, скажімо так, у політичній вагомості у Орбана нема такої політичної ваги, як у того ж самого Зеленського. Орбан, він такий, як ізгой у цьому єврозв'язі, тому що, згадайте, колькі рішень по факті блокавалася выключна ось Венгрії, тому що там гэтая структура єврозв'язу прадугледжвае, што ўсе рашэнні, якія прымаюцца гэтымі еўрапейскімі камісіямі, ці як там яны гэта называюцца, яны могуць прымацца толькі адзінагалосна. Калі не адзінагалосна, то тут яны працягваюць размаўляць і дамаўляцца. Ось, а для неадзінагалосна дастаткова, каб Венгрія была супраць, і зачастую Венгрія і была супраць. Гэта зараз там, калі таксама там кэшу трошкі кіданулі, ось, прыгразіўшы спачатку тым, што іх папросту там адлучаць ад усялякіх фінансавых праграм уласна самого еўразвязу, таму што, ну, як бы, Венгрія не тая краіна, якая зарабляе там неверагодныя сродкі на нейкіх там справах. Яна не здабывае там палезных выкапняў і гэтак далей. Таму, як бы, ну, гэта не тая краіна, якая можа адмаўляцца ад будь-якіх грашэй. Таму, калі ім там прыгразілі, што не атрымаюць яны там нейкага фінансавання ад тых жа еўрапейскіх нейкіх праграмаў, адразу ўсё стало на месца. Адразу Орбан сказал, все классно, допомагаем Украине, выдаем гроши, все, только там давайте ось нам так само насыпайте там по гэтых самых неких там европейских программах. Так, вітаю так само Наталью Полищук у нас у чатике на Ютубе. Да моей конспирологичной теории наконт Орбана і так далей. Вядома, што, ну, як мне падаецца, гэта ўласна моя думка, вы можете пагаджацца, можете не пагаджацца, можете напісаць пра гэта ў каментарах. Так, ось як Тимур написав, Орбан, можете обіцяць, тільки не бійте. Ось, йому галоўнае зараз утрымлівацца на сваім месцы, на якім ён знаходзіцца, таму што, скажем так, працяг ягонага кіраўніцтва краінай увогуле не гарантаваны. Ось, таму крэсла пад Орбанам хістаецца там так, што там будь здаров. Ось, канспіралагічная тэорыя моя выглядае ў тым, што зараз, калі з Беларусі ўсё ўжо зразумела, бо Беларусь не можа выступаць ніякім ні пасярэднікам, ні гарантам, ні чымсьці і ні кімсьці яшчэ, таму што по факте гэта краіна суагрэсар. Россия можа переключиться на такую быццам бы еўрапейскую, пры тым, што яшчэ у еўразвязе, еўрапейскую краіну, быццам бы дэмакратычную, ну, больш дэмакратычную, чым Беларусь, гэта як мінімум. Ось, і спрабаваць неяк лагодзіць кантакты з Еўропай, з Украінай сама праз
Венгрію. І тое, што звычайна казалі пра Мінск 2.0, можа стацца Будапештам 2.0. Ось. І саме праз такія вось паездкі, дамоўленасці Расія можа закідваць свае ідэі скажем так, у еўрапейскае асяроддзе праз усялякіх такіх Орбанаў. Ось. Таму вось так. Плюс да таго, ну, не трэба тут мець надта шмат дзірак у галаве, каб не пабачыць, што всякие прорасійські силы в Україні почали, скажімо так, набывать другое життя. Ну, так, покуль яшчэ там партію, гэтую, як яна там, апозіцыйная платформа за жыцця, яшчэ не зарэгістравалі новую, ну, ці штосьці такое падобнае новае не зарэгістравалі, але, скажем так, тыя ж самыя АПЗЖшнікі, пры тым, што партыя сама забаронена, але удзельнікі гэтай партыі працягваюць наведваць тую ж раду, дзе яны абраныя, куды яны абраныя там ад іншых нейкіх ад іншых партый. Ось, працягваюць працаваць, працягваюць казаць па-расейску, працягваюць атрымліваць, дарэчы, гэтыя самыя радыёхвалі у FM-аўскім дыяпазоне. Ось. Таксама тая ж нацрада з радыёмоўлення рэгіструе канал гэты Вышка, якім валодае не выключна, што там, ну, праз пэўныя рукі валодае Войка, вядомы в Украіне, АПЗЖшнік, і не выключна, што і там і тэлевізійную якую-небудзь часціню гэты канал бліжэйшым часам атрымае. Просто таму, што, ну, занясе там куды трэба грошы. Ось. І я мяркую, што такім чынам гатуецца яшчэ штосьці тут унутры Украіны. Акрамя вось гэтых закідаў праз всялякіх Орбанаў у Еўропу, плануецца яшчэ штосьці і ва Ўкраіне. Тое, што, скажем так, з трэскам правалілася падчас кадэнцыі, пачатку кадэнцыі Зеленскага, у што, я пераканана, укладаліся просто там неверагодныя грошы. Ось, што малі зрабіць пятую калону, так званую тут ва Ўкраіне, якая там будзе там за рускі мір і гэтак далей, і якая там просто там расколе супольнасць і грамадства. Ось, і дзякуючы чаму там гэтае расійскае ўварванне будзе ўспрымацца як там вызваленне. Ось, і сапраўды барацьбой там за тых, хто там разговаривает на языке сваёй матері. Ось, але гэта правалілася, таму што, ну, па-першае, там пакралі ўсе грошы, якія ў гэта ўкладалі. І па факту, ну, нічога, нават тыя, хто атрымліваў гэтыя грошы, там тыя ж АПЗЖшнікі, яны, ну, так, зараз рекламку мы пропустим. Ось, яны папросту, ну, нічога не рабілі з таго, што мелі зрабіць і стварыць вось гэты самы такі, скажем так, гэтую выспачку расійскага рускага міру ва Ўкраіне. Гэта ўсё правалілася, але зараз я бачу, што гэта зноўку пачынаюць навальваць на гэтую тэму, спрабуючы да гэтых ідэяў зноўку павярнуцца. Ось. І калі першыя там колькі, ну, паўгады дакладна, ніхто там па-расейску нават казаць баяўся там у Кіеве. Зараз ужо той же самы Бойка спакойна сабе запісвае там гэтыя відосікі, віншуе там з днём, там, не памятаю, з днём чаго там. З днём незалежнасці, з днём Канстытуцыі. Расія з нейкім там нацыянальным святам украінскім віншаваў. З гэтай арміі, украінскай, здаецца, я не памятаю, які там дзень. І Бойка там дзесьці там на задворках рады на чыстейшым языке сваёй матері запісаў віншаванне да украінскіх воінаў, якія бароняць Украіну ад расійскай навалы. Нармальны такі ход. Таму гэта ўсё зараз павяртаецца і, мабыць, будзе, ось, як мне падаецца, прынамсі,
будзе нагнетацца, у гэта будуць укідвацца грошы, будуць рабіцца інфармацыйныя ўкіды са спробай падзяліць грамадства. Ось, як было з той же самай мабілізацыі і усялякія такія вось моманты, каб загострыць гэтыя самыя адносіны паміж дзеючай уладай і грамадствам, супольнасцю, каб потым неяк на гэтым граць і зрабіць там нейкі, скажем так, палітычны выбух на гэтай падставе і, мабыць, там які-небудзь там паспрабаваць зрабіць той же самы Майдан. Ось, не кажу, што это будзе прям заўтра, паслязаўтра, там праз месяцы, бо на ўсё на гэта патрэбны час. Ось, але ресурс у Расія мае. Уплыў Расія мае, бо дахера і всякіх блогераў, хуёгераў, якія там любыя расійскія тэмы і тэзы будуць прасоўваць па ўкраінскім грамадстве, і нічога ім за гэта не будзе, дарэчы. Так, давайте почитаем, что вы там понаписывали. Партия гэта заўсёды была, сколько людей на заходе Украины конченых, думаю, Иван сам бачыў. Ну, мяне на беларускіх нумарах хацелі на другі дзень уварвання, на беларускіх номерах мяне нейкі такі, ну, самазарганізаваны блокпост хацеў перакуліць маю машину на беларускіх номерах. Але не перакулілі, і дзякую ім за гэта. Ось, гэта было дзесьці там ўжо бліжэй да Закарпаття. Дзесь там. Я не памятаю нават па мапе, дзе гэта было. Так. Так, Орбан у Кітай збіраецца. Не ведаю, ці збіраецца Орбан у Кітай. Орбан, сёння, дарэчы, Орбан прыехаў чамусьці у Нагорны Карабах. Ну, той, які Арменія, той, які Азербайджан аджаў у Арменіі, дзякуючы зброі, якую ім прадаў Лукашенко ў свой час. Ось, таму, ось так. Там на нейкую канферэнцыю тюркскіх народаў, карацей, там щось самі сабе выгадалі, і Орбан туды паехаў, быццам бы, як там, невядома хто. Зноўку ж яго выступаць ад імя еўразвязу, ці быць нейкім прадстаўніком там еўрапейскіх нейкіх арганізацыяў, тым ліку Еўрапарламенту, яго ніхто не ўпаўнаважыў, таму я не думаю, што там варта чакаць чагосьці незвычайнага. Так, што тут піша Тимур? Вона буде як грузинська мрія. Типу, ми європейці, але треба рахуватися з Рашкою. Ну, мабуть. Та ще Грузія, коли я не помиляюся, Грузію позбавили вже статусу кандидата. Тому що, офіційних ніяких новинок я не бачив на гэтую тему, але улічваючи, що там былі заявы пра пачатак перамоваў з Малдовай і Украінай пра уступ у еўразвяз, Грузію неяк з гэтага спісу выключылі, пры тым, што як бы надавалі статус кандыдатаў 3 краінам адначасова. Таму, як бы, нягледзячы на тое, што папярэджвалі Грузію, все равно там правящая партыя палічыла, што не варта ім ісці па еўрапейскім шляху, таму што расеюшка грошыкаў падкідвае больш. Так, якщо подивитися на цей тиждень, то 2 скандала з ветеранами і ждунами Рохта. То небезпечна тенденція. Ну, якби на Ісландії пан Петров, до речі, казав, що ось зараз там з Тищенком почали, там всі так наскочили на Тищенка, але всі забили про Дмитрука, які так само, які уласними руками, не про свою ахову, а уласними руками побив так само там ветерана. Ось. Ну і не кажучи вже про гэты скандал з ветеринаром, які страціў абодве ноги і там прийшов нейкі там хуй з бугра, ось, і пачаў пытаць, ці чаму гэты ветеринар не можа ўстаць, каб там собаку аглядзець. Ось, і потым нахуй яго пасылае, таму што ён на 2 пратэзах. Ось, ну, зноўку ж, это все такія эмацыйныя рэчы, але я перакананы, пройдзе там тыдзень-другі, і пра гэта ўжо не будуць узгадваць. А па сутнасці праблема ніяк не будзе вырашана. Ось, бо
Я не еду. Калі там неабходна заяву напісаць, я не еду, чаму не знаходзіць чалавек, які прыйдзе, напіша гэтую заяву на тых ці іншых людзей і гэтак далей. Таму што нават калі там дамовіцца, напрыклад, з той же Дмітрук, я перакананы, ён там грошыкаў занёс гэтаму чалавеку, якога ён там пабіў, гэтаму ветэрану. Ось, але гэта ад яго не будзе заявы наконт таго, што яму там прычынілі штосьці, там нейкія пашкоджанні, але парушэнне закону то все роўна відавочнае, і па сутнасці любая заява, якая мае нейкія падставы, мусіць быць разгледжана. І калі яна адпавядае заканадаўству, то па гэтым заканадаўстве мусіць стварыць крымінальную справу. Так, щоб був вибух, треба, щоб ці партії підтримували. Скільки Рашка б не вкидувала бабла, без підтримки знизу Майдану не буде. Ну, так, я згодний, але якби тут, бачиш, тут такі можуть відбуватися, я кажу, качелі, що сьогодні одне, завтра другое. Там, бо сказали про мобілізацію, і всі почали на этой мобілізації там хайпувати. Быццам мобілізація дрэнна, ось, а ухилянты малайцы, ось, тому що яны там ось під злочинную мобілізацію не хочуть підпадати. Ось, бо, ну, такое. Тут можна якби маніпулювати і... Як це слово? Старость вона така. Коротей, маніпулювати. Хопить і того, що можна маніпулювати. Маніпулювати, скажімо так, громадським гэтым меркаваннем можна досить так добра. Асабліва, калі на таких популістичних всіляких штуках грати. І грати на їх можна досить удало. Бо, ну, якби там, колькі було з гэтых навінаў там про скріншоти всілякі, ось там скріншоти, там, що там, Україна гандлює електричністю там з кимсь, там, неважно з ким. І там скріншоти нейкі, що быццам бы там, нейкая електричність ідзе за мяжу, а у гэты час там дзесьці ва Ўкраіне ідуць плянавыя адключэнні, якія ўвогуле не плянавыя. Ось, і вядома, што ў тых, у каго гэтыя адключэнні ідуць, гэта можа выклікаць абурэнне. Ось, пры тым, што людзі не разумеюць, як ўвогуле гэта энергетыка працуе і як ўвогуле гэта адбываецца. Ось, таму ім паказалі гэты скріншот, які не факт ўвогуле, што ён там, па-першае, дакладны, што ён там не намаляваны і гэтак далей. Таму граць ось на гэтых на пачуццях грамадства можна зараз вельмі добра. Таму што усе такія, ну, стомленыя, умоўна кажучы, усе на нейкай такой сваёй мяжы, што літаральна там крок туды, крок сюды, і ты ўжо на іншым баку знаходзішся. Таму я думаю, на гэта будуць таксама ціснуць, рабіць гэтыя всялякія псошныя штукі і спрабаваць все ж таки грамадства неяк рыхтаваць, нават не столькі рыхтаваць, колькі спрабаваць збольшыць ці павялічыць адмоўны рэйтынг улады, сама недавер. Бо там бачу сёння, дарэчы, 75% украінцаў не давяраюць Петру Порошенко. Што ж ты зробіш? Петро Алексеевич, не давяраць вам все роўна ніхто. Ось ва Ўкраіне. Ось таму ось так. Так, предкі угорців прийшли з Панонійську долину за Кавказі. Він до родичів поїхав. Ну, мабуть, я не ведаю там гэтай, до речі, народу. Я знаю, що адзінае, що я знаю, що я калі Формулу-1 яшчэ там больш-менш глядзеў так пастаянна і болеваў там за фінскага гоншчыка, калі там было гран-пры Венгрыі, там штосьці там у іх мова неяк вельмі падобная з фінскай. Таму што там фіны неяк там, ну, як беларусы, напэўна, з украінцамі, ну, разумеюць мовы адзін аднаго. Так там, напэўна, Венгрыі, фіна-угорскія, яны ж такі называюцца фіна-угорскія гэтыя народы, ці мовы. Ну, карацей, там досыць проста было разумець. Гэта адзінае, што ось я магу
узгадать з таго, што я знаю пра гэтыя нейкія там народы у Венгрыі. Так, так, дарэчы, ветэрынар і не мае повертати, трогати пса, бо собака може вкусити. Так що, ну, мені нема питання до ветеринара, власне, а ось до гэтага чоловіка, який там виказувався у ягоний боком, є питання. Дивно, чому нема гэтых питань у правоохорончих органів, власне. Там Грунт класно розклав про проросійських депутатів. Не знаю, я не дивився, до речі, Грунт, треба глядіти. Я більше Карасяні, як апошнім часом, він там, напевно, його там відпустка, бо він там на різних каналах з'являється. Що є, напевно, некілька там дзён вольного часу і досить популярний такий представник. Тому я неяк апошнім часом більше Карася гляжу, коли є электричнасць. Дарэчы, сёння яшчэ не выключалі. Самага ранку не выключалі. Все пісалі, што пасля 3 будуць выключаць. Ну, раптам, калі знікне ўсё, вы не разыходзьцеся, мне спатрэбіцца літаральна некалькі хвілінак, пакуль там перазагрузіцца роутер і загрузіцца ноутбук. І я, калі што, эфір абнаўлю. Ну, прынамсі, на Ютубе. На TikTok не гарантую. Здаецца, мне на ноутбуке няма праграмы гэтай для TikTok. Ось, таму, калі што, не разбегайтеся. Так, прывіты там. Ханумак взагалі нам всім в лице плюнув. Я хочу, щоб з сином збісів. Неймовірно. Ну, то так, а що Ханумак знову десь за бугром? Так, виїхали в Штати, так, фінно-угри. Питання до тих, хто дає ці роботи. Ну, це, напевно, про виїзди. Так, є питання, бо, ну, якби, наколькі я розумію систему, гэту виїзну, коли там хтось виїжджає по нейких там командировках, ці ще там нейких справах, там повинно гэта все бути підписано кимось. Тобто, хтось гэта прошення подавав, каб надалі дозвол на виїзд. Ось, і было б жаданне у адпаведных органаў адсачыць, хто там даваў гэтыя дазволы гэтым людзям, якія не малі выязджаць, або выехалі з мэтай не павяртацца, пра што там кажуць там у сваіх сацыяльных сетках і гэтак далей, то, ну, дастаткова будзе некалькі паказовых пакаранняў. Просто знайсці таго, хто выпісаў, на якой падставе выпісаў, і прыцягнуць да адказнасці. І некалькі такіх вось пакаранняў, і я перакананы, такіх выездаў стане значна менш. Так, пра канфлікт Наталія Поліщук пытае, як я адношуся да канфлікта Залезняка і Бессмертнага. А давайте-ка мы пра гэта паразмаўляем пазней, калі, ну, скончым пра навіны. Нагадайце мне толькі, але я перакананы, што я не забуду, і я ўзгадаю гэты момант. Просто не хочу зараз тут паміж навінамі гэта ўсё уціскаць. Ось, каб карацей, каб не губляць, скажем так, паслядоўнасць эфіру. Але нагадайце, калі будзем там заканчваць, я пракаментую, я чытаў Залезняка, што ён там кажа, я все зробім, пра ўсё паразмаўляем. Так што прыехаць в Житомир, ще треба знайти дивіну. Житомиру не існує, що не знаєте? Так, вітаю, Варшавський ТЦК так само долучився до нас на Ютубі. Карати треба тих, хто підписав виїзд. Так я ж про то і кажу, що, ну, достатково одного-двох таких неких публічних, скажімо так, покаранням, ось про ось гэты виїзди, коли там дозволили виїзд тим, хто не повертається. Ці тим, хто потім яшчэ каже там у своїх соціальних сетках, що ён ось там втік, каб пазбегнуць там пераследу зе ўлады.
і земобілізації. Ось, тому, якби, ну, кажу, літерально одно-два покарання таких ось, ну, гучних, про які там би написали у сродках масової інформації, і одразу б гэты виїзди значно зменшилися у своїй кількості. Так, зараз тут ще на ТикТоку пару коментарів і до наступної теми. Ён там заяву, там Орбан зробив заяву про паўночны Кіпр. Я щось не чув такої заяви про паўночны. Ён прызнае паўночнага Кіпра, якое прызнала толькі Турцыя. А, то, напэўна, гэта там ёсць канфліктныя зоны паміж Турцыяй і Кіпром, і що самае цікавае, там каля гэтых там астравоў, за якія там ідуць спрэчкі, там нафту, здаецца, здабываюць. І там невядома зараз досыць шмат канфліктаў у тым жа еўразвязе было у свой час на гэты рахунак, што там Турцыя щосьці блякавала адносна там дапамогі Кіпру, таму што там эканоміка папросту там былі часы трышчала просто там па нулях. Там ледзьве не краіна банкротам ставала. Вось яшчэ былі пытанні там вось па гэтых вось астравах, нейкіх выспах. І нейкія былі там спорныя тэрыторыі. Але я не чуў там, што каб Орбан часці пра гэтыя тэрыторыі там выказваўся. А Турцыя ўлада правільна чмарата. Пішу за чмарата, але ну, як бы, пакуль што Турцыі атрымліваецца рабіць выгляд дэмакратычнай краіны. Пакуль што. Вось калі б, кажу, калі б Лукашенко рабіў ось так, як рабіў Эрдаган, ну, пытанняў да яго было б значна менш. Ось, бо, ну, што там Эрдаган, па-першае, ён другі тур сабе зрабіў. Ці першы тур. Не, здаецца, быў другі тур выбараў у Туреччыне, і ён зрабіў сабе 53%. 53, ну, это так, на тоненькае. Зрабіў Лукашенко сабе на вось гэтых выбарах, якія былі там у 2020 годзе, 53. Вогуле нейкіх пытанняў. Усе б такія разышліся, типу, ну не дапрацавалі. Ну, яшчэ там ёсць уплыў Лукашэнкі. Ну, не было б таго, што было, скажем так. Але, ну, блядь, 85, на, сколькі ён там сабе написал? Ну, 80 плюс. Ну, гэта ж увогуле смешна. Ось, таму, як бы, Турцыя так захоўвае пакуль што сваю гэтую быццам бы дэмакратыю. Ось, ну, і ось Алексей Кузьміцкі у ТикТоку піша, що про 53% ён згодны. Тому, калі б Лукашенко собі написав у 2020 году не 80 плюс, там, а 53, ну, не було б таких обуреннів. Так, в мене є сумнів, що Орбана взагалі сприймають серйозно. Ну, його і не сприймають серйозно, насамрэч. Ён сам сабе толькі гэтую сур'ёзнасць надае. Але пры гэтым гэта не тая асоба, з якой варта там вступаць у нейкія, па-першае, перамовіны, па-другое, канфлікты. Таму што, як я казаў, што сістэма так працуе гэтых еўразвязаў, што ўсе рашэнні там прымаюцца толькі адзінагалосна. Калі не адзінагалосна, то там працягваюць там размаўляць, пакуль там не будзе адзінагалосна. Ось, таму, як бы, папросту там, калі б там Орбан прыехаў у Кіев, Зеленскі сказаў, хулі ты прыпёрся? Хуйню свою расейскую мне тут утирать. Ну, гэта было б дакладна не тое, што варта было прабіць, таму што, як бы, яшчэ больш всялякіх ініцыятыў па дапамозе Украіны Венгрія пачала б блакаваць. Ось, таму, як бы, все нормально у гэтым пляне. Я не думаю, што там все дрэнна. Так, Орбана было б непагана усунуты. Там падзенне летака іншае натворыць. Ну, было ж такое, упаў же ж самалёт быў, толькі гэта з палякамі было. І там, ну, не прэзідэнт быў, а там кіраўнік парламенту, дарэчы, у Беларусі. Дзесь там у 19-м
нават у 20-м годзе, першай палове, упал там самолет здесь на тэрыторыі Беларусі, там такое вышэйшае кіраўніцтва Польшчы было, і, на жаль, ніхто не выжыў падчас гэтай катастрофы. Так, Алексей Кузьміцкі ў тыктоку пытае, калі мы патрапім на радзіму. Ну, вы не ведаю, а я таксама не ведаю. Таму што зараз патрапіць на радзіму магчымасць, мабыць, і ёсць, але жадання няма. Жадання няма, таму што вядома, чым гэта скончыцца. Мяне там заарыштуюць, возьме ў мяне інтэрв'ю зноўку Азарёнак, як ён пра мяне ўжо там пісаў, рабіў выступы ў сваёй праграме, гэтыя пружыны палітыкі, там, як яна там называецца. Ось, і нічым добрым гэта для мяне не скончыцца. Як толькі маё прыбыццё ў Беларусь будзе нейкім, будзе, скажем так, хаця б уяўляць штосьці іншае ад інтэрв'ю з Азарёнкам, ці, скажем так, у гэтым інтэрв'ю дамінуючай асобай будзе не Азарёнак, а я, тады, хутчэй за ўсё, я толькі і змогу патрапіць у Беларусь. На мінулым стрыме мы пра гэта, я пра гэта распавядаў. Так, вітаю таксама і Анну Белпол, таксама у нас на Ютубе. А калі б 48 ввогуле ўсё б засталося на сваіх месцах, ніхто б і слова не сказаў. Калі б было 48, трэба было б другі тур рабіць. Трэба было б рабіць другі тур, таму што трэба для перамогі трэба 51 голас. А другі тур гэта зноўку грошы, гэта яшчэ там час, гэта яшчэ там гэтыя хістані невядомыя, там, ну, такое ўсё невызначанасць вось гэтая. Ось, там, карацей, было б яшчэ складаней. Таму 53, нават 51 хапіла дзеля таго, каб усе гэтыя самыя хістанні, якія там адбываліся на вуліцах, былі значна менш такія буйныя і не выклікалі б такіх самых, выбачце, такіх абурэнняў. Так, лямку прыбярэм на Ютубе. Хай глядяць тыя, хто глядзіць у запісе. Тых, хто глядзіць у прямым эфіры, я буду выдаляць вам рэкламу. Так. Ну, блін, ну Азарёнак це чортяка ще той, де він взявся. Азарёнак, до речі, у їх там ціла династія. Тому що я пам'ятаю, коли я у 2000 там годі, 2000-2001 годі був у Молодым фронте, там так само був Азарёнак у гэтых на БТ, ну, это беларускае тэлебачанне, першы канал. Ось. І я все думаю, що такое, чому він ще не здох, бо йому там уже було гадоў під сраку, і тут бац, тут знову вспливає Азарёнак, я пам'ятаю, що Азарёнак, тільки там був Юра Азарёнак, а тут не Юра Азарёнак. Ось. І потім я дознав, що це син. Син того самого Азарёнка, з яким ми там, умовно кажучи, воювали у нульових годах. Ось це так, як нащадок свайго бацькі, і яму там по гэтаму самому нашчадству дасталася тое, што ён таксама стаў прапагандыстам. Яго там дальше назначылі там ці ў Полацкі, ці ў які там універ, яго там паставілі гэтым выкладачом там нейкай, што ён там выкладае. Карацей, ён там рэктарам стаў. Штосьці ён там выкладае, дзесьці там нейкай вышэйшай навучальнай установе Беларусі. Так, ну і Азарёнак сплыў. Та ладно, я щось і не памятаю такого. Не, быў Юрій Азарёнак у нулевых годах, я дакладна памятаю. Мы пра яго размаўлялі там у Молодым фронте не один раз. Так, ну и так, тему с Орбаном мы закрыли. Что у нас дальше? Далее. А тут, в принципе, новины-то и заканчиваются. Засталось это... Выбачьте, щось нос чешется. Правду кажу, напевно. Тому і чешется. Ось ситуація дивна відбулася. Ось, як я назвав эту ситуацію, Лукашенко помножив Тихановську на 0.
Ось, з чим гэта звязана? 3 ліпеня быў так званы дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь, хаця гэта ніякі не дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь, а дзень вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, які папросту Лукашенка зрабіў днём незалежнасці Рэспублікі Беларусь, таму што гэта было папросту зручна, камуністычна і патрыятычна. Ну, для камуністаў гэта патрыятычна. Ось, а сапраўдны дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь 27 ліпеня. Гэта калі была прагалошана, калі я не памыляюся, а я, здаецца, не памыляюся, была прагалошана Беларуская Народная Рэспубліка ў 1900, тут я ўжо магу памыляцца, але мне здаецца 17 годзе. І менавіта гэты дзень быў днём незалежнасці з 91-го, а ў 91-м яшчэ не было Беларусь, таму з 92-го. З 92-го по 95-й, калі там адбыўся рэферэндум, на якім, власна, там гэта і памянялася. Вось. Дык вось, да гэтага свята яго быў прыўрочаны указ. Ось, Алексей Кузьміцкі кажа, што 18-м, у 18-м там гэта рэвалюцыя была, а ў Беларусі, мне здаецца, гэта было на год раней. На год раней, таму што самыя гэтыя камунякі і задушылі. Дакладней, не камунякі, а гэтыя белыя, як іх там назвалі, яны задушылі паўстанне ў Беларусі, гэту Беларускую Народную Рэспубліку, а потым там пачаліся гэтыя камунякі. Ну, мабыць, я і памыляюся, тому што гады я дакладна не памятаю. Старасць яна такая. Вось, і Лукашенка падпісаў указ пра амністыю. І там амністыя такая досыць такая павярхоўная, што там мусяць вызваліцца там пенсіянеры, тыя, хто там хранічныя хваробы, анкалогія, тыя, хто мае 3 дзяцей непаўналетніх і больш, і гэта, ну, такія, быццам бы такая сацыяльная амністыя. Ось. І так трапілася, што пад гэтую амністыю пачалі пападаць, што тут увогуле не дзіўна, пачалі пападаць палітычныя зняволеныя. Прычым нават са спісу, афіцыйнага гэтага спісу гэтых самых палітычных зняволеных. Ось, самым вядомым быў Рыгор Кастусёў. Ён там лідар, не памятаю, як там называлася ягоная партыя, якой ён кіраваў, але яго там таксама прысадзілі. І вось ён там датэрмінова выйшаў. І там разам з ім там яшчэ шмат, ну, не тое, што там шмат, але пэўная колькасць людзей, я перакананы, выйшла. Прычым выйшла датэрмінова. Там якраз за дзень да Кастусёва паведамілі там пра яшчэ нейкую там рэдактарку ці што, якая таксама выйшла 2 ліпеня. Чым там паведамілі, што на 2 ліпеня выйшла на волю і адразу ж пакінула краіну. Вось, таму, скажем так, ужо больш за аднаго палітзняволенага Лукашенка вызваліў, што роўна больш за аднаго палітзняволенага больш, чым змагла за 4 гады, ладно, за 3,5. Будзем аб'ектыўны, за 3,5 гады. Змагла вызваліць Святлана Ціхановская разам са сваім кабінетам, нау-гау, чау-чау, що там яшчэ ёсць, я не ведаю. Все гэтыя арганізацыі, якія там, у якіх першым пунктам іх прафесійнай дзейнасці стаіць вызваленне і дапамога палітзняволеным у Беларусі. І як вынік, так, що тут зараз? Тут нейкую... все, это TikTok. Калі гадзіну стріміш, яны тут типа нейкую, що я не бот, і гэтую мозаіку нейкую скласці прапаноўваюць. Цікава. Ось, і карацей, атрымліваецца, што Лукашенка вызваліў больш палітзняволеных, чым беларуская апазіцыя. Што, уласна, не робіць Лукашенку нейкім добрым. Ось, таму што тое, што, умоўна кажучы, дзякуючы зброі, якую Лукашенка прадаваў Азербайджану, нягледзячы на тое, што ён быў у АДКБ з Арменіяй,
Ось, Азербайджан був ворогом Арменії, тому що була на той момент не визначена їх спречка за Нагорний Карабах. Але Лукашенко продавав зброю, дякуючи якої бицям би Азербайджан зараз аджав Нагорний Карабах в Арменії, так само не робить Лукашенку добре. Але сутнасць у тым, што ну якби гэта дае зразумець тое, што все, што адбываецца на тэрыторыі Беларусі, цалкам падкантрольна выключна адной асобе. І гэта Лукашенко. І немагчыма нічога зрабіць так, каб гэта было яму не падкантрольна. Пакуль ён не захоча, ці не захоча Путін гэтага, на тэрыторыі Беларусі нічога не адбудзецца. І я не ведаю, чаму да гэтага часу ёсць людзі, якія перакананыя у адваротным. Таму што, ну, як бы я з Лукашенка ва ўладзе з 94-го года. Я патрапіў у малады фронт у 2000-м, у 2001-м я сышоў з маладога фронту, таму што я пераканаўся, што гэта ўсё бессэнсоўна. Таму што для мяне гэта было зразумела яшчэ ў 2001 годзе. Для мяне было зразумела, што гэта ўсё бессэнсоўна. І вось прайшло 19. Будзем браць па прамежку 20-го. Возьмем 21, ладно, возьмем там зімы 21-го. 20 год прайшло, Тихановская жила ўсе гэтыя 20 год. І ўсе тыя, хто быў з Тихановскай, таксама жылі. А з Франакам Вечоркам мы ў свой час там у нейкі лагер ездзілі. Франаку тады было, не памыляюся, 12, мне тады было 17. Ось, паганяла ў Франака было вялікі беларус, таму што ён лічыў, што ён беларускую мову ведае лепш, чым усе астатнія. Ось, і таму ён так дакладна ўжо не мог не ведаць і не разумець таго, што ну, немагчыма нічога зрабіць на тэрыторыі Беларусі так, каб Лукашенко на гэта не ўплываў. Ну, немагчыма. Абасрацца толькі можна на тэрыторыі Беларусі, так, каб Лукашенко на гэта не ўплываў. Всё. Больш нічога няма. Нельга зрабіць на тэрыторыі Беларусі, так, каб Лукашенко на гэта не ўплываў. І ён-то меў пра гэта ведаць, але не. Ён кажа, мы будзем змагацца за палітзняволеных, мы іх будзем вызваляць, мы вось напішам лісты у еўрапейскія краіны, каб еўрапейскія краіны ціснулі на Лукашенку, каб ён выпусціў палітзняволеных. Еўрапейскія краіны сказалі, добра, мы вам дапаможам, мы напішам лісты Лукашенку з патрабаваннем ці просьбай адпусціць гэтых палітзняволеных, нават пры ўмове, што мы іх заберем на нашу тэрыторыю Еўрапейскага Саюзу. На што Лукашенко неафіцыйна узяў гэтую такую, як я ўжо рабіў відэа, і взяў такую стопку, папрасіў зрабіць яму ось такую дзірку ў гэтай стопцы з гэтымі лістамі, і отак на сваім палавым органе ён гэтыя ўсе лісты круціў і вярцеў, і ўсё, што хацеў, з імі рабіў. Але ніводнага палітзняволенага выніку не выйшла. Пакуль Лукашенко сам не напісаў ліст пра вось гэтую самую амністыю. Таму вся гэта еўрапейская движуха, якая быццам бы набліжае там Беларусь да чагосьці, гэта просто клоунада. І дзіўна, што да гэтага часу яшчэ ёсць людзі, цэлых 6700 як мінімум, гэта тыя, якія за каардынацыйную раду прагаласавалі, як мінімум яшчэ 6700 засталося даўбаёбаў, якія перакананыя, што, па-першае, іхны голас важны, і па-другое, што яны на штосьці ўплываюць у Беларусі. І гэта насамрэч вельмі сумна. Так, ну давайте да каментароў. Маю надзею, што Тихановскага не адпусцяць. А нават калі яго адпусцяць, я так скажу, яго адразу ж пасадзіць. Таму што я кажу, што большасць тых, хто сядзіць, большасць тых палітзняволеных, хто сядзіць, яны, нельга сказаць, што яны сядзяць незаслужана. Яны папросту сядзяць не па тых артыкулах. Той же Бабарыка.
сидіць не па тым артыкуле. Яму інкрымінуюцца там нейкія там фінансавыя махінацыі і так далей. Ён сидзіць не па тым артыкуле. Ён будзе сидзець па артыкуле зрада радзіме. Ён будзе сидзець па гэтым артыкуле. Па гэтым жа артыкуле будзе сидзець Калеснікава, калі дажыве. Па гэтым жа артыкуле будзе сидзець там яшчэ там хто будзе сидзець? Той же Ціхановскі будзе сидзець па гэтым жа самым артыкуле. Хаця з ім будзе трошкі складаней, але ён будзе сидзець па гэтым артыкуле. Не ведаю, хто там яшчэ ёсць з такіх вядомых, але ёсць людзі, якія папросту сидзяць не па сваім артыкуле. Але сидзець яны працягнуць. Таму тут такое. Гэта ўсё зразумела, але ж да Ціхановскага вельмі шмат пытанняў. Ну, пытанні, адказы на гэтыя пытанні знойдуцца. Таму што, па-першае, інтэрнэт усё памятае. Ціхановскі будзе сидзець Ціхановскі будзе сидзець за распаўсюджванне гэтых варожых наратываў і навязванне расійскага свету. Бо калі хтось не бачыў, мяне на ўсіх маіх інфармацыйных платформах ёсць відэа, дзе Сергей Тихановский распавядае, што русский мир, он гораздо больше, чем территория Российской Федерации. И все мы его часть. Все, кто размаўляе по-расійску. Ён еще скажу, не по-расійску, а по-русски. Так вот. Тому ось так. Будут сидеть. Коли не будут сидеть, бянтэжныя часы будут в Украине, и люди могут знікать. Знікать, и никто не будзе ведаць, дзе яны зніклі. И шукать их таксама ніхто не будзе, потому что яны будуць никому не цікавыя. Таму всялякае можа адбыцца. Знойдуцца, калі павернемся на радзіму. Ну, вядома, знойдуцца, бо все, што не вывезуць у Москву, все застанецца на тэрыторыі Беларусі, вся дакументацыя, усе файлы, все дакументы і гэтак далей. Так, простыя людзі сядзяць, што гулялі не ў тым месцы, не ў той час. Ну, кажу, я ж не кажу, што там усе сядзяць папросту і працягнуць сядзець, таму што не па тым артыкуле. Ёсць людзі, якія сядзяць, але сядзяць не па тым артыкуле. Тыя, хто сядзіць па таму, што не павінен сядзець, гэта іншая справа. Да іх пытання ўвогуле ніякіх, і ўвогуле ім там можна нейкі асобны, як, ну, на маю думку, патрэбна нейкі асобны статус надаваць, як гэтым ліквідатарам ЧАЭС і гэтак далей. Таму што ў большасці з іх там, ну, рэальна зламанае жыццё. Так, вы мене вісіце. Гэта, значыць, шасці у вас, таму што я бачу, што там колькі разоў падвісала трансляцыя на ютубчику, але яна ідзе, все добра, нават на тиктоку выскочила эта хуйня, що там проверить, ці я не робот. Попросили там мозаику нейкую там перетягнуть у пэўнае месца, але все, здаецца, ёсць. І на ютубе я таксама бачу, я жвавенькі рухаюся. То есть кажу. Так, до 22 года не было артыкула «Распаўсюд расійскага света». Ну, з'явіцца. З'явіцца. Нішто ж не заважае. Таму што, ну, як бы будуць прыймацца усялякія такія пастановы, і будуць людзі сидзець па гэтых самых пастановах. Ну, калі не будуць сидзець, будуць ляжаць. Сидзець могуць у турме, а ляжаць могуць у глебе. Хто на што, скажем так, вышыўся. Хто на што нагаварыў. Пра мудрую Москву і мудрага Пуціна таксама. Тому Тихановская, я перакананы, калі з'явіцца ў Беларусі, досыць хутка вырашыць, што ёй там загрожае небяспека, і тэрыторыі Беларусі яна пакіне разам з дзецьмі і папросту нават не прыедзе. Чаму роўна не заехаў? Таму што не было, ну, не па шляху мне было. Ось так, в принципе,
Все здаецца, що я там пазначаў. Так, все, што з асноўных навінаў пазначаў, я, в прынцыпе, адказаў. Таму прыйшоў час вашых пытанняў. Давайте, накидывайте пытанні, тэмы, калі там ёсць нейкія навіны, што я думаю наконт гэтых навінаў. Все раскажу, распавяду, раскрыю тэму і гэтак далей. Пра канфлікт Залезняка я памятаю. Наконт не будуць яны не сядзець, не ляжаць, гэта сумнеў. Гэта вельмі сумнеў. Ось, тому что будуць людзі, я вам кажу, будуць людзі, якіх будзе зламанае жыццё, і якія разумеюць, дзякуючы каму яно зламана. І мэтай жыцця гэтых людзей будзе пакараць тых, за каго іх жыццё зламана. І па сутнасці ўжо не мае сэнсу. І сэнсам іх жыцця стане вось гэтая самая помста. І такіх людзей не павінна быць шмат дзеля таго, каб караць. Таму будуць або сядзець, або ляжаць. Гэта я вам гарантую. Можете запісаць, заскрыніць, што заўгодна зрабіць. Але гэта я вам гарантую. Ну так тым больш, людзям не будзе чаго губляць. Нават тым, каму будзе што губляць, я думаю, некаторыя іх ідэйныя рэчы будуць значна больш важкія, чым тое, што яны могуць згубіць. Таму маё меркаванне застаецца на тым жа ўзроўні. Будуць або сядзець, або ляжаць. Каго не зможа пакараць, як кажуць, длань правасуддзя, таго пакараюць грамадскія героі. Ну, все гэта пры ўліку, што гэтыя людзі папросту не ўцякуць з Беларусі. Што цалкам верагодна. Так, пра канфлікт Залезняка з Бессмертным. Я не ведаю пазіцыю самого Бессмертнага, але я ведаю пазіцыю Залезняка і тое, як гэта выглядала са словаў самого Залезняка, і ніякіх падставаў не давяраць Залезняку у мяне няма. Таму што ёсць знакомыя мне людзі у перакананні і у ідэалогіі, якіх я таксама перакананы, і яны таксама ў гэтым прымалі, скажем так, удзел, і ім не давяраць я таксама падстаў не маю. Наколькі мне вядома, папросту Бессмертны там з нейкай задачы зліўся. Умоўна кажучы, адмовіўся выконваць задачу. Чым ён абгрунтоўваў гэтае сваё жаданне або нежаданне выконваць пастаўленую задачу, насамрэч гэта не грае ніякой ролі. Увогуле ніякой ролі. Таму што армія гэта, нават добраахвотніцкая армія, гэта ў першую чаргу армія. Ось, і куды прапаў Янкі, я не знаю. Я за ім не сачу. Не фанат усатых людзей. Ось, і любое невыкананне загаду у арміі гэта парушэнне субардынацыі першае, і нават улічваючы дэмакратычнасць арміі, калі ты не выконваеш загад, ты мусіш з гэтай арміі пайсці. Таму што так працуе. Таму што калі ты не выконваеш загады адных, не факт, што ты не будзеш не выконваць загады другіх. Падзялюся адным момантам, пра які я хацеў уласна сказаць. Гэта была сітуацыя, пасля якой падзяліўся полк Каліноўскага. Пасля якой ён увогуле з'явіўся як полк, бо да гэтага ён быў батальёнам. Потым стаўся раптоўна полк. Гэта сітуацыя са штурмам Лазавога. Аперацыя, якая была на пачатку чэрвеня, калі не памыляюся, і там напрыканцы траўня, на пачатку чэрвеня, дзесь там, у тым раёне, ось,
Лозовое гэта кінутае село было на мяжы Нікалаеўскай і Херсонскай вобласці, але яно было такім, скажем так, стратэгічным пунктам. В той момант быў такі агульны наступ на ўсёй тэрыторыі. І мы выконвалі такой невялічкі кавалачак гэтай самай працы. Нам, як першаму інтэрнацыянальнаму легіёну, у склад якога уваходзіў і ўваходзіць дагэтуль батальён, а зараз і полк Каліноўскага, была даверана ось пэўная аперацыя па штурме вось гэтага самага села. Ось, падчас вось гэтых всялякіх там падрыхтовак сталася так, што пэўная частка людзей сказалі, што гэта не тая аперацыя, у якой мы маем прымаць удзел. Быццам бы там штосьці іх не задавальняла. І быў такі чалавек Денис Кіт Прохараў, які я дакладна памятаю, і ёсць людзі, якія памятаюць гэта не горш за мяне, які стаяў перад падраздзяленнем у беседцы ў Нікалаеве і казаў, што мы можам не выконваць гэты загад, ісці на гэты штурм, і нам за гэта нічога не будзе. Калі яго прасілі папросту аддаць загад, быццам бы ён камандзір батальёну на той момант Каліноўскага, яму казалі: аддай загад. Або выконваць і выконваць усім, або не выконваць і не выконваць усім. Таму што загад. У ваеннай іерархіі ўсё вырашае загад. Так, Алла Васілец, вітаю ўсіх, будзе світла, падывлюсь спачатку, бо інтэрнэт не дужа цягне. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Мяне, дарэчы, не адключалі яшчэ да гэтага часу. Ось, таму паглядзіце. Я мяркую, што цікава. Ось, і пра Брэста я зараз адкажу, калі скончу гэтую думку. Ось, і маў значэнне самазагад. Або мы ўсе не выконваем, таму што гэта загад камандзіра нашага, або мы выконваем, таму што зноўку ж гэта загад камандзіра. На што Кіт Денис Прохараў зліўся, сказаў, што вельмі небяспечная аперацыя, таму вы можете вырашаць самі, хто хоча ісці, хто хоча не ісці. Ось, і гэта было, скажем так, уласна для мяне тым самым надломам, калі Денис Прохараў Кіт з нейкага аўтарытэтнага камандзіра ператварыўся у вусатага підара, які нават не можа адказваць за свае словы. Потым былі яшчэ сітуацыі, дзе гэтае званне, якое я, уласна, для сябе яму надаў, пацвердзіліся, там усе памятаюць гэтай гісторыі, хто в тэме беларускіх добраахвотнікаў, пра эвакуацыю падчас баявой задачы на Медывакі. Ось, таму ось так. Потым я дазнаўся, што былі сапраўды падставы лічыць, што гэтая аперацыя небяспечная. Але гэта ніяк не адмяняе таго, што гэтая аперацыя мае быць выканана. Так, замест 105 чалавек на гэтую аперацыю пайшло 55 з нашага падраздзялення. Ніхто не загінуў. Было некалькі параненых, не цяжкіх, не важкіх. Ось, там некалькі кантужаных. І камандзір, гэта палкоўнік быў, падпалкоўнік, з пазыўным Горкі. У яго было самае... Камандзір гэта ГУР, камандзір ГУРу, ён быў камандзірам інтэрнацыянальнага легіёну ўсяго. У яго было самае цяжкое параненне, ён наступіў на міну і ніжэй калена яму адарвала нагу. Ось, мы там арганізоўвалі эвакуацыю, все добра, яго эвакуявалі. Зараз ён ужо зноўку, скажем так, прычетны да баявой працы, все з ім добра. Ён рэабілітаваўся, зрабілі яму там пратэз, ён быў у Штатах на аднове. Ось, і ён казаў,
што вось ён падзяліў тады наш батальён на тых, хто згодны ісці на аперацыю, бо заўтра нам ісці выязджаць на аперацыю, і хто не згодны. Ягоным загадам апошнім было тое, што тыя, хто не згодны, заўтра сядаюць у аўтобус, едуць на Кіев і разрываюць кантракт. Калі б яму не адарвало нагу, я перакананы, гэтая дзея так бы і скончылася. Але яна так не скончылася, таму што яму не адарвала нагу і не было каму заціснуць гэтую справу. Сярод тых, хто мусіў быць звольнены, быў і Денис Підар Прохараў Кіт. Ось. Таму я досыць сур'ёзна стаўлюся да таго, калі людзі адмаўляюцца выконваць баявыя задачы. Калі ты не хочаш, не можаш па будь-якіх прычынах выконваць баявыя задачы, ты мусіш пайсці. Я з гэтым сутыкнуўся уласна. Вось у весной мяне знаёмы падпісаў зноўку ж павярнуцца ў першы інтэрнацыянальны легіён. Мы паехалі там на палігоне, пабывалі некалькі разоў. І по сваім уласным адчуванні я бачу, што я не вывожу. Таму што мне яшчэ не до канца прайшло аднаўленне пасля гэтага адгезіўнага капсуліту ебанага. Мне абмежаны рух левага плеча. Тое, пра што я казаў спачатку, што ў мяне нават зараз адно плечо вышэй за другое. Гэта азначае, што ў мяне мышачны нават гэты скелет сфармаваны неправільна. Таму што, па-першае, у мяне былі запалення ў абодвух плечах. Яны рухаліся не так, як мне хацелася б. Яны былі абмежаныя. І зараз яны абмежаныя у розным адсоткавым суадношанні. З-за таго і мышцы на адным плечы развіваюцца лепш, на другім горш. Ось, і да таго ж гэта яшчэ пацягнула тое, што ў мяне шыя пайшла наперад, таму што мне плечы не рухаліся, бо я пачаў заўважаць, што калі я еду ў машыне і гляджу ў бакавыя люстэркі, мне трэба галаву назад адводзіць, таму што я сижу ось так, як не ведаю хто. Ось, і галава ў мяне наперад пайшла, таму што гэта ўсё, арганізм гэта такая досыць складаная структура. Я бачу, што я не вывожу. Я сказал, я не вывожу. Я сказал не уласна, так я сказал, я домой. Я домой, тому что, я не адчуваю, что я вывожу. Любы чалавек, які не можа выконваць свае абавязкі, ён стае баластам. А на вайне баласт не патрэбны. Таму я лепш паеду дадому, так не буду атрымліваць гэтую зарплату, але на маім сумленні не будзе патэнцыйных смярцей маіх пабратымаў, якія будуць там штосьці дарабляць з таго, што не дарабіў я, і з-за гэтага падвяргаць сваё жыццё рызыку. Таму мне гэта не цікава, і таму я пайшоў. І зараз я працую, зараз я аднаўляюся для таго, каб бліжэйшым часам, для мяне бліжэйшы час я паставіў плюс-мінус гэта 10 бліжэй да весны наступнага году, каб павярнуцца. Куды павярнуцца, ёсць куды павярнуцца. Знайду. Калі нават не будзе куды, знайду. Мне галоўнае, каб у сваю аптымальную фізічную форму сябе прывесці. І я спадзяюся, што мне гэта атрымаецца. Лічуючы, што это 15 касарей я аддаў за абанемент зал плюс басейн. То ўжо 15 касарей трэба неяк адбіваць. Таму, я думаю, атрымаецца ў мяне павярнуцца ў фізічную форму. І гэта кажа пра тое, што загады вельмі важныя. І армія гэта не дэмакратыя, дзе там кагосьці можна абіраць камандыраў, абіраць, якія задачы выконваць, якія задачы не выконваць. Так, бываюць такія моманты, калі табе кажуць, што ты можаш паехаць працаваць туды, можаш паехаць працаваць сюды, можаш паехаць тут папрацаваць. Ёсць на выбар, дзе папрацаваць. Гэта адна сітуацыя, калі ты можаш абіраць. Але ёсць, калі все працуюць там, і табе трэба паехаць уласна туды, працаваць уласна там і рабіць уласна вось гэтыя задачы. І тут уже, нельга сказаць, не, я не хочу. Калі ты так кажаш, ты не мусіш быць у войску.
Ось. І тому я лічу, ну, принаймні, со слов Залізняка, а я не маю падстав йому не давяраць, там адбылося ўсё вельмі сумна, таму што замест бессмертнага там іншыя людзі паехалі выконваць гэтую задачу, і гэтыя людзі загінулі. Ну, не сама, мабыць, ты, якія замест бессмертнага паехалі, але аперацыя ўжо пайшла не так, як планавалася. І гэта вельмі ўсё дрэнна. І ну, я як чалавек, які загубіў на вайне досыць такіх блізкіх мне людзей, я мяркую, што кожны чалавек, які памірае на вайне, камусьці ён блізкі чалавек, я перакананы, што такога адбывацца не павінна. Ось таму любое такое вось невыкананне баявых задачаў, якое да таго ж яшчэ і цягне смерць іншых людзей, такое не павінна быць. І нейкай падтрымкі людзі, якія вось такім чынам робяць, прынаймні у мяне, яны падтрымкі не знаюць. Я і да гэтага не быў фанатам бессмертнага, таму што ну, я глядзеў некаторыя інтэрв'ю, і потым пішу Гене, кажу, як бы, ты чуў, кажу, гэта інтэрв'ю. Это ж вогуле, говорю, гэта ж пиздец поўны. Там чалавек з інтэлектам, я не ведаю каго, разважае пра нейкія палітычныя моманты, пры тым, што ну, ён вогуле нічога не ведае ні пра Беларусь, ні пра беларусаў. На што мне Гена сказаў, што ну ты не это самае, не расстраивай. Ось там кантынгент гэта жанчыны ад 15 до 39. Ось таму ім там інтэлекты не патрэбны. Пасля чаго я перастаў вогуле глядзець бессмертнага, і там некалькі раз мне у гэтым інстаграме вылеталі ягоныя відосы з расійскімоўнымі спевамі, якія ён там са сваёй дачкой, дарэчы, слухаў. Яна там штосьці падпявала гэтым расійскамоўным попсачам. Ну, якая любоў і давера можа быць такой чалавека? Уласна, у мяне ніякіх. Гэта, уласна, майго меркавання наконт гэтага канфлікту. І, уласна, яшчэ раз правёў падставы, чаму я меркую менавіта так. Так, Іван Брэст, якая думка пра яго? Іван Брэст быў маім беспасярэднім начальнікам. Мы побач з ім жылі ў Нікалаеве, як побач, у адным гэтым баксёрскім зале. Мы там жылі ў баксёрскім зале, мы жылі ў баксёрскім зале, у нас была на той момант рота цяжкага ўзбраення, там у нас былі мінамёты і кулемёт. Ось я на той момант займаўся мінамётамі, уласна. Тады у нас толькі 60-кі былі і 82-ка. Ось. Добрый чалавек. Дарэчы, адзінае інтэрв'ю, на якое я яго выцягнуў, каналу менавіта онлайн, Васильевай, яно ёсць, і у мяне на канале яно ёсць захавалася. Можете паглядзець. Я потым у каментары, дарэчы, закіну. Нагадайце мне толькі. Закіну спасылку з гэтым інтэрв'ю. Яно было запісана якраз падчас таго, калі мы гатаваліся да ось гэтага самага штурму Лазавора. Гэта было ў Нікалаеве. Мы там жылі у спартовым басейне, ну, на тэрыторыі гэтага спартовага комплексу, дзе быў басейн, там был там барацьбы грэка-рымскай усяляка, і баксёрскі зал, і нам ось дазволілі ў баксёрскім зале, каб мы так трошкі асобна ад усіх іншых былі. Ось, і нічога такога дрэннага, власна, пра яго, ну, улічваючы, што ён яшчэ і загінуў, я пра яго сказаць не магу. Так былі пэўныя рысы, былі там, ён быў досыць такі эмацыйны, ось, і мог прымаць такія эмацыйныя рашэнні. Але калі ты падыходзіў потым да яго там і казаў, што ну,
Вось такая вось у мяне была сітуацыя, і таму я вось гэта не мог там зрабіць так, як ты хацеў, каб я гэта зрабіў. І ўсё ставала на свае месцы. Ось. І быў момант, што мы, калі там мы там былі дапамаглі сумежнікам, і яны нам аддалі там з пазіцыяў, аддалі нам мінамёт 82-ку тую самую. І мы забылі забраць прыцэл. І потым, калі паехалі на палігон, прыехалі, паставілі, а прыцэлу няма. Ось, пачалі шукаць, дзе ж можа быць прыцэл, і потым згадалі, што мы яго ўвогуле не забралі. Не то, што мы там яго прывезлі дзесь у Шураспалагу і там забылі. Мы забылі яго ўвогуле там у сумежніку. Ось, і на зваротным шляху з гэтага самага з палігону там было 10 кілометры 3-4 по такой праз поле дарога да асноўнай дарогі. І мы беглі. Па чарзе там неслі гэтыя часціны мінамёту, там пліту, трубу, трынову. І Ваня Брэст бег разам з намі, таму што як бы ён таксама быў адным з тых, хто забыў. Ось, як бы ён як камандзір, ён мусіў гэта ўсё пракантраляваць. І таму ён бег разам з намі. Ось што, в прынцыпе, ужо можа характарызаваць чалавека як годнага, скажем так. Так, ну, колькі можа? Амаль што 1,5 гадзіны мы ў эфіры. Давайте, хутенька, літаральна, некалькі, ось, зараз 28 у мяне, до 30 хвілін я зараз тут такое падагульніваючае слово скажу. За гэтым час вы можете накідаць нейкія тэмы, пытанні, там, удакладненні ці што-небудзь яшчэ. Я адкажу, калі што, калі не, тады развітаемся. Па-першае, флэш-моб з тым, каб гэта быў украінамоўны стрым, не адбыўся, таму што не здзейснілася гэта дамоўленасць. Мы дамаўляліся на, калі не памыляюся, на 150 праглядаў і на 50 падабаек. Там праглядаў пад мінулым стрымам, калі я глядзеў сёння ў дзень, было 67. Ну, вядома, што на упадабайкі глядзець сэнсу не было. Ось, таму, калі вы хочаце украінамоўны стрым, вам трэба. Калі не хочаце, таксама ўсё роўна вам трэба. Трэба, па-першае, паставіць падабайку. Я скажу потым чаму. Потым, калі гэта відэа выйдзе як відэа, напісаць каментар не менш, чым з 7 словаў. Ну, гэта датычыцца YouTube. Потым будзе вельмі станоўчы момант, там, калі вы гэта відэа яшчэ куды-небудзь перапосціце. Можете перапосціць з майго тэлеграм-каналу. Яно ось як гэта, только не варіор, а вар просто. Ось, в прынцыпе, калі вы будете набіраць, яно выскачыць. О, камар прилетел. Нават бачна яго на камеру. Нічого, такая добрая камера. Ось. Гэта таксама павялічыць колькасць праглядаў. Ось, таму на наступны тыдзень ўсё працуе 150 праглядаў, 50 падабаек і будзе украінамоўны стрым. Ось, чаму гэта все неабходна і чаму гэта будзе спрыяць? Таму што так працуюць алгарытмы YouTube. Чым больш падабаек, чым больш каментароў, чым больш ввогуле якой-небудзь актыўнасці пад відэа, не падчас эфіру, а сама пад відэа, калі яно выйдзе ўжо як відэа. Чым больш гэтай самай актыўнасці, тым больш алгарытмы YouTube прасоўваюць гэтае відэо ў топ і прапануюць яго паглядзець як мага большай колькасці людзей. І праз гэта, зразумела, павялічваецца і колькасць праглядаў, і колькасць тых жа гледачоў, якія пастаянна прыходзяць і пішуць каментары, задаюць нейкія пытанні і ствараюць гэты самы інтэрактыў, і тым цікавей становяцца ўвогуле эфіры. І не, гэта не Прыватбанк, гэта карта Ашчаду. Калі што, калі хтосьці жадае мяне падтрымаць фінансава, можна падтрымаць праз гэту карту, а можна пайсці ў апісанне пад відэа, і там будзе Patreon мой. Можна на яго падпісацца, там нікога няма. Быў адзін чалавек, але адмовіўся. І таму мне зараз няма для каго там рабіць відосікі. Ось, дарэчы, калі што, пераводы паміж
Прыватам і Ашчадам, прынаймні апошні раз, калі я рабіў, яны бескаштоўныя. Я нават з прыватаўскіх банкаматаў здымаю эту налічку і без камісій. Не ведаю, што там па пераводах. Мабыць, щось там і зрабілі нейкія адсоткі. Дык вось, распаўсюджвайце гэта відэо, прапануйце яго паглядзець там сваім сябрам, братам, сёстрам, бабулям, матулям, татулям, дзедулям, кумам, сватам, хто там яшчэ ёсць, я не ведаю, в гэтых тэорыях змоў. І не шарю, як кажуць. Ось, і ўсё гэта будзе збольшыць прагляды, будзе збольшыць колькасць гледачоў, будзе больш цікава. Калі будзе больш гледачоў, будзе сэнс, прынаймні, рабіць гэта ўсё часцей, чым раз на тыдзень. Ось, і ўсё. З'явяцца грошыкі, будуць фінансаваць. Я змагу набыць Starlink. І тады ўвогуле я буду выхадзіць у эфір проста ўвогуле незалежна ад таго, як гэтае самае працуе. Як працуе электрычнасць, ці ёсць электрычнасць, ці няма электрычнасці. У мяне ёсць акумулятор, і у мяне ёсць інвертор на 1000 Вт. Ёсць ноутбук. Усё, 1000 Вт гэта так хопіць для таго, каб запітаць Starlink і запітаць, напрыклад, ноутбук. І все, я ў любы момант часу на некалькі гадзінаў змагу выходзіць у эфіры. Але грошай няма, таму што мала людзей глядзіць. Зборы не магу рабіць таксама, таму што мала людзей. Таму даводзіцца карыстацца дапамогай Тимура Філоненка, які дапамагае рабіць зборы мне, я дапамагаю рабіць зборы яму, прапаноўваючы яму там пэўныя рэчы пад прызы, пад гэтыя самыя зборы. У нас такая калаба. Ось, таму пашырайце беларускамоўны, патэнцыйна украінамоўны, калі набярэцца пэўная колькасць праглядаў. Ось, патэнцыйна і украінамоўны YouTube. Галоўнае не расейскамоўны. Самае галоўнае. Не расейскамоўны YouTube. Пашырайце, бо трэба зменшаць гэты самы YouTube. Не расейскамоўны. Расейскамоўны YouTube трэба зменшаць, ягоны ўплыў трэба зменшаць. Для того, каб штосьці зменшаць, трэба трошкі папрацаваць. Так, ну і бачу, што няма пытанняў. Дзякую за пажаданне поспехаў ад Алексея Кузьміцкага. Няма пытанняў. Дзякую вам за тое, што глядзелі ў гэты вечар. Тыя, хто глядзелі ў запісе, таксама вам дзякую, што выдзелілі час, той, мабыць, невялічкі час, калі у вас ёсць электрычнасць і інтэрнэт, каб паглядзець гэты эфір. Ось, зноў ж, цісніце ўпадабайкі, пішыце каментары, прыходзьце яшчэ раз праз тыдзень у нядзелю о 20:00. Слава Украіне і жыве Беларусь!